У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Гэтую святую імшу я цэлебрую за парафіянаў аб Божым благаслаўленні, усіх патрэбных ласках для жывых і аб жыцці вечным для памерлых. Але ёсць у нас яшчэ адна таксама радасная падзея. Падчас этой святой імшы адбудзецца хрост. Дарагія бацькі, якое імя выбралі вы для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў касцёла Божага для Васілісы? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус. А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Васіліса, касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Молимся. Божа наш Ойче, Ты яднаешь души верных у одиным имкнении до неба. Дай народу Твоему любить Твои наказы и жадать исполнения Твоих обяцаний, каб сирот зменливости гэтага свету мы узносили наше сердце туды, где знойдем сапраўдную радость. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Езуса Навина. У тыя дні Езус Навін сабраў у Сіхеме ўсе плямёны Ізраэля і паклікаў таксама старэйшых Ізраэля, яго кіраўнікоў і суддзяў,
і наглядчыкаў. І сталі яны перад абліччам Пана. І так прамовіў Езус Навін да ўсяго народу: «Калі вам здаецца кепскім служыць Пану, то зрабіце сёння выбар, каму хочаце служыць. Ці багам, якім служылі продкі вашыя, будучы на другім баку ракі, ці багам амарэяў, на зямлі якіх жывяце. Я ж і мой дом будзем служыць Пану». Народ адказаў такімі словамі: «Няхай не здарыцца нам, каб мы пакінулі Пана і служылі іншым багам, бо Пан – Бог наш. Ён сам вывеў нас і продкаў нашых з егіпецкай зямлі, з дому няволі. Ён учыніў перад нашымі вачыма вялізныя знакі і аберагаў нас на працягу ўсёй дарогі, якою ішлі мы, і сярод усіх народаў, праз якія праходзілі мы. Таму і мы будзем служыць Пану, бо Ён наш Бог». Гэта Слова Божае. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Благословлять буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Вочы Пана звернуты на справядлівых, і вушы Яго на іх крик. Аблічча Пана супраць тых, хто чыніць зло, каб памяць пра іх сцерці зямлі. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Яны клічуць, і Пан чуе, і ад усіх бедаў іх выбаўляе. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана, і зламаных духаў Ён збаўляе. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Шмат няшчасцяў у праведнага, але ад усіх яго ратуе Пан. Ён сцеражэ ўсе ягоныя косці, і ніводнае з іх не зламаецца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Зло забівае грэшніка, і ненавіснікі справядлівага пакараныя будуць. Пан выбаўляе душы слугаў сваіх, і кожны, хто на яго спадзяецца, не будзе пакараны. Пакаштуйце і убачце,
Читання послання святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, подпарадковывайтеся один одному у боязі Христовой. Жонки, подпарадковывайтеся мужам своїм, як пану, бо муж – голова жонки, як і Христос – голова Костёла. Ён – збаўца тела. Таму, як Костёл падпарадкоўваецца Христу, так і жонкі падпарадкоўваюцца мужам ва ўсім. Мужы, любіце сваіх жонак, як і Христос полюбіў Касцёл і аддаў сябе за яго, каб асвяціць яго, ачысціўшы купеллю вады ў слове, каб ён з'явіўся перад ім слаўным касцёлам, які не мае плямы ці заганы ці чаго-небудзь падобнага, і каб ён быў святы і беззаганны. Так павінны мужы любіць сваіх жонак, як сваё цела. Хто любіць сваю жонку, любіць самога сябе. Бо ніхто ніколі не меў нянавісці да свайго цела, але корміць і даглядае яго, як і Христос свой касцёл, бо мы члены цела ягонага. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці і злучыцца з жонкай сваёй, і будуць двое адным целам. Вялікая таямніца гэта, а кажу я ў дачыненні да Хрыста і да Касцёла. Гэта Слова Божие. Пане, есть дух и життя, Ти маєш слово вічного життя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час многія з вучняў Езуса казалі: «Цяжкая гэтая мова, хто можа яе слухаць?» Але Езус, ведаючы, што вучні ягоныя наракаюць на гэта, сказаў ім: «Ці гэта спакушае вас? А калі ўбачыце Сына Чалавечага, які будзе ўзыходзіць туды, дзе быў раней? Дух ажыўляе, цела ж ні на што не прыдатнае. Словы, якія я кажу вам, ёсць духам і жыццём. Аднак ёсць між вас тыя, хто не верыць, бо Езус ад пачатку ведаў, хто не верыць і хто яго выдасць, і сказаў: «Для таго я сказаў вам, што ніхто не можа прыйсці да мяне, калі гэта не будзе дадзена яму айцом». З гэтага часу многія вучні ягоныя адышлі ад яго і ўжо не хадзілі з ім. Тады Езус сказаў 12: «Ці вы таксама хочаце адысці?» Адказаў яму Сымон Пётр: «Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш словы жыцця вечнага, а мы поверили і спазналі, што Ты ёсць святы Бога». Гэта Слова Пана. Прызнаюся шчыра, што так трохи хвалююся казаць казанне ў сваёй роднай парафіі, але пастараюся справіцца з гэтым. У нашым штодзённым жыцці нам вельмі часта прыходзіцца выбіраць штосьці. Кожны дзень, кожную хвіліну. І гэтыя выбары могуць быць такія дробныя, як, напрыклад, што з'есці, у што адзецца,
якое там кіно сёння паглядзець. І яны як бы не занадта ўплываюць на нашае жыццё, і мы іх прымаем амаль што не думаючы. Ну, можа, толькі жанчыны даўжэй думаюць, што апрануць. Гэта больш складаны выбар. Але мужчына то адкрывае шафу, што там знайшоў, то на сябе ўкінуў, абы чыстае, і пайшоў. Ёсць выбары, якія справы ў нашым жыцці, якія больш складаныя, больш адказныя. Напрыклад, куды паступіць у універсітэт, дзе пайсці на працу, з кім ажаніцца. Гэтыя вырашэнне гэтых пытанняў, гэтыя выбары, яны ўплываюць пасля на ўсё нашае жыццё тут, на зямлі. І, канешне ж, это вельмі важныя справы, і да іх трэба падыходзіць сур'ёзна, і не можна сказаць, што гэта якіесьці там дробязі. Аднак ёсць такі выбар, который нашмат важнейшы, чым усе наши выбары штодзённыя. Таму што гэты выбар, адказ на гэтае пытанне, ён уплывае пасля на нашае жыццё тое сапраўднае, якое мы яшчэ чакаем, да якога мы яшчэ не ўвайшлі. І вось перад такім выбарам сёння у першым чытанні Езус Навін паставіў габрэяў. Ён кажа да іх: калі вам здаецца кепска служыць пану, то зрабіце сёння выбар, каму хочаце служыць. І паглядзіце, што габрэі выбіраюць Бога. І яны тлумачаць, адказваюць, чаму яны выбралі менавіта Бога Ізраіля. Таму што яны бачылі вялікія справы, якія ён учыніў у іхным жыцці. Яны бачылі ягоныя дзеянні ў сваім жыцці, цуды, якія ён рабіў, як іх вывеў з Егіпта, як правёў праз Чырвонае мора, калі яны ішлі па сушы, а вада стаяла як сцяна з правага і левага боку. Яны елі на пустыні манну, пілі ваду са скалы. Яны бачылі, што Бог жывы, што Бог гэта не якаясьці тэорыя. І яны таксама бачылі, што Бог дзейнічаў у іхным жыцці. Сапраўды дзейнічае, што Бог не якоесьці там стварэнне дзесьці там высока ў аблоках, якому ўсё роўна, што з намі адбываецца. Толькі Бог той, хто сапраўды дзейнічае ў нашым жыцці і клапоціцца пра нас. І таму так важна таксама аналізаваць сваё ўласнае жыццё, каб убачыць, дзе Бог у маім жыцці дзейнічае. Такой нагодай для такога аналізу можа быць рахунак сумлення, што мы робім перад споведдзю. Таму што рахунак сумлення гэта не толькі ўбачыць свае слабасці і грахі, але таксама ўбачыць тое, што Бог для мяне робіць, тое, што Бог ад апошняй споведзі зрабіў у маім жыцці. Вось у мяне там, не ведаю, была такая праблема, Бог мне дапамог, альбо там і там мяне пакіраваў. Хаця, ўжо сам факт таго, што мы існуем і жывём, гэта таксама клопат Бога пра нас. Бо Бог нас стварыў з любові, для любові, каб мы былі шчаслівымі. І вось калі мы будзем заўважаць у сваім жыцці дзеянне Бога, тое, што ён сапраўды ёсць і дзейнічае, гэта будзе дапамагаць нам выбіраць Бога, не давяраць Яму. Паглядзіце таксама, што перад падобным выбарам ставіць сёння Езус 12 апосталаў і пытаецца да іх: ці вы таксама хочаце адысці? Ён праз гэта пытанне пытаецца іх: ці вы хочаце быць са мной, ці не, ці выбіраеце штосьці іншае? І Пётр яму адказвае: пане, да каго мы пойдзем? Пётр гэтымі словамі гаворыць, што калі мы пакінем цябе, то што? То хто нам застанецца? Хто пра нас паклапоціцца? Гэтымі словамі Пётр вызнае, што Езус гэта адзіны Бог, што это не так, ведаеце, што ёсць некалькі там багоў, шмат, і можна сабе выбраць якогасьці там добрага Бога, который табе больш падабаецца, больш табе адпаведны. Не, Пётр гаворыць, што ты адзіны, няма іншых. Нема больш куды ісці, калі цябе не выбіраем. І таксама, што вельмі важнае, Пётр гаворыць: ты маеш словы жыцця вечнага.
тут паглядзіце, што Пётр, ён ужо не толькі як бы бачыць дзеянне Бога ў сваім жыцці, да? Бо можна сказаць, што у пэўным сэнсе як бы габрэі з такой трохи карысці выбралі Бога. Ну, бо Бог добры, клапоціцца пра іх, уратаваў з Егіпту, дае ўсё, што трэба. Ну, то чаму ж не выбраць такога Бога? А Пётр, ён ужо як бы звяртае ўвагу, ён робіць крок далей. Ён гаворыць, што ты маеш слова жыцця вечнага. Ты дасі вечнае жыццё. Тое, чаго я прагну, тое, чаго я патрабую. І вось паглядзіце гэты выбар. Як мы можам выбраць Бога ў сваім жыцці? Бога ў сваім жыцці мы выбіраем кожны дзень, праз нашыя ўчынкі, праз тое, што мы робім, што мы гаворым, як мы адносімся да іншых людзей. Ёсць, канешне, такія выбары ў нашым жыцці таксама больш, можа, такія спектакулярныя, так, больш важна. Вось, напрыклад, сёння бацькі Васілісы вырашылі яе хрысціць. Гэта таксама выбар Бога. Яны выбралі Бога, бо хочуць, каб іх дзіця было хрысціянкай. І таксама такім чынам яны бяруць на сябе вельмі вялікую адказнасць. Адказнасць перадаць сваю веру гэтаму дзіцяці, зрабіць усё, зрабіць усё. Гэта не значыць, пераканаць гэтае дзіця, што вось ты павінна верыць. Не, не ў гэтым справа. Толькі яны сваім жыццём, сваім прыкладам павінны паказаць, што Бог сапраўды, што Бог ёсць, што ён жывы, што ён дзейнічае. Так, каб дзіця, якое расце там да пэўнага моманту, каб яно расло, каб яно бачыла, што вера гэта не якаясьці тэорыя, што гэта не фантазія, толькі сапраўды, і калі ўжо прыйдзе момант, калі Васіліса падрасце і сама будзе павінна зрабіць выбар Бога, каб яна выбрала гэта Бога, таму што яна бачыла у сваіх бацьках іх веру. Яна бачыла, што іх прыклад, які яе пераканаў, не тэорыя, не якіясьці там правілы ці законы, ці так трэба, так не, толькі жывы прыклад. І таксама мы, як хрысціяне ў нашым штодзённым жыцці, менавіта праз тое, што мы выбіраем у штодзённым жыцці, мы таксама выбіраем Бога. Абгаварыць кагосьці на працы ці не абгаварыць? Пайсці ў нядзелю на святую імшу ці не пайсці? Гэта таксама выбар Бога. Пайсці да споведзі ці не? Прабачыць сваёй суседцы ці не? Такія, здавалася б, простыя рэчы, з якімі мы сустракаемся штодзённа, але яны таксама сведчаць аб нашай веры. І таксама гэта выбар Бога. Каго я выбіраю, што я выбіраю? Сёння Евангелие задае нам вельмі яснае і канкрэтнае пытанне. Каму хочаш служыць? Богу ці ідалам? І адказ на гэта пытанне кожны павінен зрабіць сам. Паўстанем. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Святога Касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім.
Молимся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молимся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молимся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў, яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молимся, каб все вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Молимся аб хутчэйшым выздараўленні і Божых ласках для Даны. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты вызваліў гэтае дзіця ад першароднага граху, учыні яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога, праз Хрыста, Пана нашага. Няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Будзем адказваць хвала Табе навекі. Найласкавейшы Ойча, Ты ўчыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога ўліў у нашыя сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Євангелія Христа, Твайго Сына. Май ласку благаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаная ёю слуга Твая Васіліса, якую у веры Касцёла Ты паклікаў да крыніцы адраджэння, мела жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся сатаны і ўсіх справаў ягоных, і ўсіх спакусаў ягоных? Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых?
Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці верыце ў Бога Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў воскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Ці хочаце вы, каб Васіліса прыняла хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Васіліса, я цябе хрышчу ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Усемагутны Бог Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучаная да яго народа, прабывала ў Хрысце святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Васіліса, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіця Божага, з дапамогою слова і прыкладу блізкіх нясе яе незабруджанай у жыццё вечнае. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае хростам, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Moc moja na wieś
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, Твой Сын Своею ахвярою на крыжи откупил нас и учинил Своим народом. Просим Тебе, спошли Твоему Костелу дар едности и супокою, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна главы Жия, благословенный Твой, кто приходит у имя Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Бог прысцяў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно.
Памятай, Пане, про касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную.
Помолимся. Милосердный Боже, праз гэты эўхарыстычны пасілак вярні здароўе нашим душам, перамяні нас дзеяннем Твоей ласки і дапамажы нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобы. Праз Христа, Пана нашага. Вялікі дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асабліва падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл. Няхай за ўчыненае дабро узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак Асіскі. У аўторак пасля вячэрняй імшы набажэнства да святога Піо. У чацвер, як звычайна, адарацыя Найсвяцейшага сакраменту, якая пачнецца о 17 гадзіне. На гэтым тыдні адзначаем 24 жніўня у аўторак свята святога Барталамея Апостала. 25 жніўня ў сераду успамін святога Людовіка, апекуна францішканскага ордэна свецкіх. 26 жніўня ў чацвер успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай. 27 жніўня ў пятніцу успамін святой Монікі. 28 жніўня ў суботу успамін святога Аўгустына, біскупа і доктара касцёла. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму. Дарэчы, там з'явіліся новыя кніжкі аўтара Ірына Жырнасек, так? Александра Жырнасека. Кніжка называецца «Памілаваныя». Ванда Васильевна кажа, што вельмі добрая кніжка і варта набыць, прачытаць для свайго развіцця. У наступную нядзелю, 29 жніўня, падчас святой імшы о 12 гадзіне адбудзецца благаслаўленне дзяцей, студэнтаў і настаўнікаў, а таксама благаслаўленне школьных прыладаў. З пытаннямі адносна катэхізацыі дзяцей і дарослых, калі ласка, звяртайцеся да нашых сясцёр. У нашай парафіі завяршае сваю паслугу брат Андрэй Квяцінскі. У наступную нядзелю, 29 жніўня, падчас святой імшы о 18 гадзіне будзе развітанне з ім. Хачу толькі адно дадаць, што гэта не штосьці надзвычайнае. Гэтая змена была запланаваная раней. Брат Андрэй ужо шмат год працуе тут у нашай парафіі і прыйшоў час ехаць далей, ісці далей абвяшчаць Евангелие. Сюды таксама прыйдзе якісьці новы брат. Это пасля будзе аб'яўлена. Таму я разумею, што смутна, што ўсе пэўна да яго прызвычаіліся, але такое наше капуцынскае жыццё, што прыходзіць папросту дзень, калі трэба спакавацца і ехаць далей. Але памятайце пра яго, не забывайце, яму будзе патрэбная малітва і адведвайце яго таксама часамі, дзе ён там далей пойдзе. А цяпер прыміце Божае благаслаўленне. Схіліце галовы на благаслаўленне. Пан Бог усемагутны, які праз нараджэнне свайго сына у часе напоўніў увесь свет радасцю, няхай благаславіць гэтае новае хрышчанае дзіця, каб яно ва ўсім было падобна да Хрыста. Амен. Пан Бог усемагутны, які дае дар жыцця на зямлі і ў небе, няхай ласкава благаславіць бацьку і маці гэтага дзіця, каб так, як цяпер, дзякуюць за атрыманае патомства, яны заўсёды былі ўдзячныя Богу разам са сваімі дзецьмі. Пан Бог усемагутны, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра благаславіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды утваралі жывую еднасць з усім народам Божым. Няхай усіх тут прысутных ён адорыць сваім супакоем. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святый Арханёле Михале,
Бережи